У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Бог у святым месцы сваім, Ён збірае народ свой у сваім доме, Ён сілу і моц дае народу свайму. Гэтымі словамі з антыфоны на ўваход мы распачынаем наш удзел у гэтай нядзельнай святой імшы. Збіраемся сёння у 17-ю звычайную нядзелю у нашай лідскай фары. Усіх вас, паважаныя браты і сёстры, вітаю сабраўшыхся на гэтую святую імшу. Сёння збірае нас некалькі малітоўных матываў. Некалькі дзён таму мы перажывалі ўспамін святых Іахіма і Анны, маці Яйца, маці Божай, бабуля і дзядуля Езуса Хрыста. І в сувязі з гэтым сёння мы перажываем сусветны дзень, які святкуе Касцёл, людзей, якія дасягнулі ўжо старэйшага ўзросту. Сёння іх прафесійнае свята, таму ўсіх віншуем і будзем маліцца, выпрашаючы Бога аб патрэбных ласках, і каб вы добра карысталіся з гэтага часу, больш часу мелі на малітву, праводзілі на малітве і цанілі гэты добры ўзрост. Таксама другі матыў. Сёння мы успамінаем святога Кшыштафа, апекуна кіроўцаў, і таму будзем маліцца за ўсіх, хто кіруе аўтамабілямі, хто працуе кіроўцамі, каб добры Бог заўсёды спадарожнічаў у дарозе, адарваў сваім благаслаўленнем, і каб кіроўцы заўсёды выконвалі правілы, ездзілі згодна з правіламі, не нарушалі і выконвалі таксама Божыя запаведзі на дарозе. На пачатку гэтай святой імшы прадставім Богу ўсе нашы інтэнцыі, нашы просьбы, з якімі мы прыходзім на святую імшу. Я падчас гэтай святой імшы буду маліцца у інтэнцыі Федаровіча Яна, якога ўспамінаем у першую гадавіну пасля смерці, выпрашаючы аб жыцці вечным для яго. Ксёндз Павел, якога шчыра вітаем у нашай парафіі, наш парафянін, які прыбыў разам з намі памаліцца, праславіць нашага нябеснага Айца, будзе маліцца у інтэнцыі Богу вядомай. Цяпер перапросім Бога за нашы грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што заграшылі думкаю, словам, учынкам. Моя віна, моя вельмі вялікая віна, таму прашу найсвяцейшую заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў святых і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага.
Помолимся. Боже, оборонца всіх, хто на Тебе спадзяецца, без Тебе няма нічога моцнага, нічога святога. Атулі нас Твоёй милосерднасцю і навучы нас мудра карыстацца зямнымі добротамі, каб яны вялі нас да добра вечнага праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у яднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание другой книги Володарства. У тыя дні один чалавек прыйшоў з Баала-Ліша і прынёс чалавеку Божаму хлеб пачаткаў, 20 ячменных хлябоў і свежае збожжа ў торбе сваёй. І сказаў Элія: «Дай людзям, каб елі». І сказаў слуга ягоны: «Як магу я пакласці гэта перад сотню чалавек?» Ён зноў сказаў: «Дай людзям, каб елі, бо так кажа Пан. Будуць есці, і застанецца». Тады пакладаў перад імі, і елі яны, і засталося паводле слова Пана. Гэта Слова Божие. Пан насычае нас удосталь, Пан насычае нас удосталь. Няхай славят Тебе, Пане, усе Твои створенні, і усе святые Твои благословляют Тебе. Няхай оповядают про славу Твоего валадарства и могутность Твою обвящают. Пан насычае нас удосталь. Очи усіх з надеей глядят на Тебе, и Ты даешь им ежу свой час. Ты открываешь свою руку и удосталь насычаешь усё живое. Пан насычае нас удосталь. Пан справедливый на усіх своих шляхах и верный во усіх своих справах. Близкий Пан да усіх, хто Яго кліча, да усіх, хто кліча Яго у правде. Пан насычае нас удосталь. Читание послания святого апостола Павла до Ефесцев. Браты, молю вас я, вязень Пана, поступать згодно покликання, яким ви покликані, з усёю покорою і лагодністю, з довгоцерпливостю, терпячи один одного у любові, стараючися заховати єдність Духа у союзі миру. Одно тіло і один Дух, які ви покликані у одной надії вашого покликання. Один Пан, одна вера, один хрост, один Бог і Отець усіх, які над усіми і праз усіх, і во всіх нас. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Великий пророк повстал сярод нас, и Бог наведал свой народ. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами.
Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час Єсус адышоў на другі бок Галілейскага або Тиберіадскага мора. Ішло за ім мноства людзей, таму што бачылі цуды, якія ён чыніў над хворымі. Езус узышоў на гару і сядзеў там са сваімі вучнямі, а набліжалася Пасха, юдэйскае свята. Калі Езус узняў вочы, убачыў, што мноства людзей ідзе да яго, сказаў Філіпу: «Дзе нам купіць хлеба, каб накарміць іх?» А казаў гэта, выпрабоўваючы яго, бо сам ведаў, што збіраўся рабіць. Філіп адказаў яму: «Хлеба на 200 дынараў не хопіць, каб кожнаму дасталося хоць крыху». Адзін з вучняў ягоных, Андрэй, брат Сімона Пятра, кажа яму: «Ёсць тут адзін хлопец, які мае 5 ячменных хлябоў і 2 рыбы. Але што гэта для такога мноства?» Езус сказаў: «Загадайце ім сесці». А было на тым месцы шмат травы, і селі людзі, якіх было каля 5000. Езус узяў хлябы і, падзякаваўшы, раздаў тым, хто сядзеў, таксама і рыбы, колькі хто хацеў. А калі насыціліся, сказаў вучням сваім: «Збярыце кавалкі, што засталіся, каб нічога не змарнавалася». Сабралі і напоўнілі 12 кашоў кавалкамі з 5 ячменных хлябоў, якія засталіся пасля тых, хто еў. Калі ж людзі ўбачылі, які цуд учыніў Езус, сказалі: «Ён сапраўды прарок, які мае прыйсці на свет». Калі Езус даведаўся, што хочуць прыйсці і схапіць яго, каб зрабіць каралём, зноў адышоў на гару адзін. Гэта слова Пана. Слова Евангелійського. Шановний ксьондз Павел, умілований у Христі Пану, брати і сестри, сьогодні, у 17-ту звичайну неділю, ми чуємо уривок з Євангелія Святого Яна про розмноження хліба і риби. Сёння распачынаем такі перыяд, калі на працягу апошніх нядзель гэтага лета мы будзем разважаць пра Эўхарыстыю. І сёння, хоць яшчэ не звязана з Эўхарыстыяй, але вось гэта размнажэнне хлеба было такім праобразам ці запаведдзю Эўхарыстыі. Бачым праблему, якую убачыў Езус Христос, столькі людзей каля яго, каля 5000, і яны не маюць што даць ім есці. Езус, як любячы айцец, брат, перажывае, што людзі застануцца галоднымі. І тады просіць сваіх вучняў, каб знайшлі, як накарміць гэтых людзей. І бачым, што робяць вучні, шукаюць грошы, налічылі 200 гэтых дынараў і кажуць, што нам не хопіць, каб нават па крошцы хлеба усім дасталося. Бачым, як вучні разлічваюць толькі на свае сілы. Яны думаюць, як гэта зрабіць. Хоць гэта было немагчыма зрабіць сваімі сіламі, яны нават не палагаліся на Езуса, каб сказаць: «Езу, гэта твая справа, займіся ёю, бо мы тут безрадныя». А яны шукаюць некага спосаба. І таму вельмі важна было б папрасіць яго. Ён ведаў, як гэта зрабіць, але ўсё ж такі прасіў вучняў дапамагчы. Калісьці жыў такі айцец Дуолинда у Італіі, у Неапалі.
які шмат цяжкасцяў розных на жыццёвай дарозе спаткаў, быў святаром, і нават на 20 гадоў яму забаранілі служыць святую імшу, спавядаць. Ён мог толькі быць у касцёле, прымаць святую камунію. І вось ён, не гледзячы ні на якія цяжкасці, ніколі не адышоў ад касцёла, і ў яго была заўсёды такая малітва: «Езу, ты гэтым займіся». І як не хапала вось гэтых слоў у вусны вучняў Езуса Хрыста на той момант: «Езу, займіся сам гэтай справай». І бачым, Езус папрасіў прынесці, што знайшлі яму гэтых 5 хлябоў, 2 рыбы, і дзеліцца гэтым усім з усімі. Хапіла ўсім, і нават засталося яшчэ шмат. Езус клапоціцца таксама і пра гэтыя астаткі, кажа: «Збярыце, каб нічога не змарнавалася». Паважаныя браты і сёстры, ежа — гэта дар ад Бога, як у Евангеліі ўсе атрымалі, дзякуючы Божаму благаслаўленню, гэту ежу, усе былі сытыя. Таксама і кожны з нас заўсёды атрымлівае ежу, бо Бог нам гэта дазваляе зрабіць. І мы павінны цаніць і ніколі не марнаваць ежу. Разлічваць так, каб нам хапала, але не было ж такога, каб не было зашмат. Як бачым, як ужо на пачатку казаў, што вось гэта размнажэнне хлеба было правобразам Еўхарыстыі. Еўхарыстыя для нас гэта найважнейшая справа ў нашым жыцці. Гэта найважнейшы дар ад Бога. Падчас Еўхарыстыі мы сустракаемся з жывым Богам, які прыходзіць на алтар, прыходзіць, каб нас даць сябе ў дар для кожнага з нас. Падчас Еўхарыстыі слухаем Божае Слова, разважаем над Божым Словам, праз гэта ўсё больш і больш пазнаем Бога. Прымаючы святую камунію, мы набліжаемся да Бога, ўсё больш і больш упадабняючыся да Бога. Таму вельмі важна памятаць пра гэта, што Еўхарыстыя для нас гэта бесцэнны дар, з якога, на жаль, так шмат людзей не карыстаецца. І вельмі актуальна, што цяпер, летам, калі шмат людзей адпачываюць, і канікулы, і шмат людзей у адпусках, Бог дае нам вось гэты урывак з Евангелія, каб прыпомніць, як важна быць каля Бога, як важна быць на Еўхарыстыі. Таму старайцеся заўсёды памятаць, што Еўхарыстыя для нас гэта дар ад Бога, бесцэнны дар, на які ніхто з нас не заслуговуе, але Бог заўсёды чакае нас на Еўхарыстыі, каб мы прыйшлі, падзяквалі за ўсе дары, за ўсе ласкі, якімі Бог нас адорвае. Таму будзем цаніць гэта і карыстацца заўсёды з Еўхарыстыі. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасуднага Яйцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, стаўся чалавекам, крыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны, пахаваны,
и на третий день воскрес поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворучайца, и знов прийде в хвале судить живых и померных, и его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророка. Веру в один и святый католицкий апостольский костел, визнаю один и хрост на отпущение грехов и чекаю воскрешення померних і життя вічного в будучому світі. З вірою у збавчому от Єсуса Христа узнесем през Його посредництво до Бога Отца наши супольные молитвы. Молимся за святый костёл, каб яго вера, надзея і любоў паказвалі свету шлях да Божага валадарства. Цябе просім. Молимся за святого Отца, каб пад кіраўніцтвам Духа Святога Ён садзейнічаў умацаванню сярод хрысціянаў сапраўднай еднасці. Цябе просім. Молимся за кіраўнікоў дзяржаў, каб, вырашаючы цяжкія праблемы, яны кіраваліся прынцыпам агульнага дабра для ўсяго грамадства. Цябе просім. Молимся за маладых людзей, якіх Христус кліча прапаведваць добрую навіну аб Божым валадарстве, каб дзеля яго яны змаглі пакінуць усё і знайшлі ў гэтым сапраўднае шчасце. Цябе просім. Молимся аб добрым надвор'і на час сёлетняга жніва. Цябе просім. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы ўмелі дзякаваць Богу за атрыманую ад Яго дапамогу. Цябе просім. Молимся за памерлых падчас гэтай святой мшы, асабліва за Федарович Яна, якога мы ўспамінаем у першую гадавіну пасля смерці, просячы, каб добры Бог адарыў ласкай вечнага жыцця. Цябе просім. Молимся за людзей старэйшага ўзросту, за пожилых людей, за наших бабуль, дзядуль, прабабуль, прадзядуляў у іх прафесійны празднік, просячы добрага Бога о Божым благословленні на кожны дзень, о патрэбных ласках, асабліва аб моцным здароўі, і каб яны цанілі гэты святы час, каб пасвячалі свой час для Бога і каб пазнаваць все больш і больш і быць бліжэй да Бога. Цябе просім. Молимся за вадзіцеляў, просячы таксама аб Божым благословленні, патрэбных ласках, аб мудрасці на дарозе, каб заўсёды выконвалі правілы дарожнага руху, таксама на дарозе памяталі пра Божыя запаведзі. Цябе просім. Просім Цябе, Божа, учыні, каб мы не пераставалі ўзносіць да Цябе малітвы і вучыліся распазнаваць Тваю волю праз Хрыста, Пана нашага. Царство
Моліцеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець усімогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Усімогутний Боже, прийми дари, які ми Тобі складаємо з того, що, дякуючи Твоїй щодрості, отримали. Нехай праз моц Твоей ласки гэта ахвяра освятит наше земное жыццё и привядзе нас до радости вечной. Праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Годно, гэта і справядліва. Сапраўды годна, гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усімагутны вечны Божа. Ты праз кров свайго Сына і моц Святога Духа сабраў да сябе сваіх дзяцей, якіх грэх аддаліў ад Цябе, каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Троіцы, стаў касцёлам, Христовым целам і жывою святыняю Духа Святога, дзеля хвалы Тваёй безмежнай мудрасці. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам. У першы дзень тыдня, калі Езус Христос ускрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усімагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твоё воскресенье, читаем Твоего престяга.
вспоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення. Дякуючи, що учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай так само про братів і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення за Федоровича Яна в першу годовину. І про всіх, хто Твоїй ласці дійшов з цього світу і дозволь йому бачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебя, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вечному, єдності з Найсвятейшей Богородицей, Панною Марією і со святими апостолами, і всіми святими, які спред веку подобалися Тебе, как з ними і ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего, Єсуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святым будь имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дённого дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прыстя збавцю нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего. И будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Над нами
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Молимся. Пане наш Боже, мы приняли наисвятейший сакрамент, вечный успомин муки Твоего Сына. Ученик об гэты дар Его невыказанной любови посприял нашему збавлению. Праз Христа Пана нашего. Пане Езу, про заступництво Марии, Маці Твоё, якая народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юзефа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народження. Прошу Тебе в інтенції гэтага ненародженого дитяті, якое духовно хочу усиновить і якое знаходиться в небезпеці аборту. Прошу, дай його батькам любов і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў парафіяльнай аб'явы. Сёння мы перажываем 17-ю звычайную нядзелю. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак Маці Божай Грамнічнай, аўторак Маці Божай Кормячай, серада ў спамогі веравызнаўцаў, чацверг Маці Божай Ласкавай, пятніца Каралевы мучанікаў, субота Святой Сям'і і ў нядзелю на 18-ю гадзіну Маці Божай Успамогі. Інтэнцыя святога ружанца на жнівень молімся за ўсіх залежных ад алкаголю і наркотыкаў, каб яны сустрэлі на сваім шляху добрых людзей, якія пададуць руку дапамогі. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем успамін святых Марты, Мар'і і Лазара. 31 ліпеня успамін святога Ігнація Лайолы, святара. 1 жніўня успамін святога Альфонса Мар'і Люгоры, біскупа і доктара касцёла. Таксама ў гэты дзень прыпадае першы чацверг месяца. Молімся аб шматлікіх і святых пакліканнях да святарскага, манаскага і місійнага жыцця. Святая гадзіна і малітва ў гэтай інтэнцыі ў нашым касцёле ў 17:30. 2 жніўня ў гэты дзень можам атрымаць поўны адпуст з нагоды ўспаміну Маці Божай Анёльскай. Неабходныя ўмовы, каб атрымаць адпуст, гэта пабожнае наведванне касцёла, неабходна быць у стане асвячальнай ласкі, прыняцце святой камуніі, памаліцца ў інтэнцыях святога Яйца. Гэта таксама першая пятніца месяца, асаблівым чынам ушановуем найсвяцейшае сэрца Пана Езуса, набажэнства узнагароджання сэрца збаўцы ў 9:00 пасля супольнага ружанца. 3 жніўня, першая субота месяца, ушановуем безаганае сэрца найсвяцейшай Паны Марыі, набажэнства да Маці Божай, гадзіне 9 пасля супольнага ружанца. 4 жніўня, першая нядзеля месяца, адарацыйная, пасля святой імшы 9 гадзіне, выстаўленне найсвяцейшага сакрамента, вяночак да Божай міласэрнасці і адарацыя да 13 гадзіны. Пасля імшы гадзіне 13:00 эўхарыстычная працэсія, урачыстае благаслаўленне і змена ружанцовых таямніц. Сёння разам з паўсюдным касцёлам перажываем 4-й сусветны дзень бабулі і дзядулі, пажылых людзей. Сёлета тэма сусветнага дня пажылых людзей у старасці «Не пакідай мяне». Яна мае на мэце падкрэсліць, што самотнасць, на жаль, з'яўляецца сумнай спадарожніцай жыцця многіх пажылых людзей, якія часта становяцца ахвярамі культуры адчужэння. У сваім пасланні на гэты дзень папа Францішак піша, што святкаванне сусветнага дня, раскрываючы каштоўнасць харызмы бабуль, дзядулей, пажылых людзей, а таксама іх унёску ў жыццё касцёла, павінна спрыяць намаганням кожнай касцёльнай супольнасці у будаванні сувязяў паміж пакаленнямі і ў змаганні з самотнасцю, усведамляючы, як сцвярджае Святое Пісанне, што нядобра, каб чалавек быў адзін. Таксама
на гэтую нядзелю ёсць камунікат, словы біскупа-коад'ютара, давернікаў Гродзенскай дыяцэзіі. Умілаваны ў Хрысце пану, браты і сёстры, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі. 19 ліпеня святы айцец Францішак прызначыў ксяндза каноніка Андрэя Зноску, святара Гродзенскай дыяцэзіі, пропаша парафіі Божай міласэрнасці ў Лідзе дапаможным біскупам дыяцэзіі і адначасова тытулярным біскупам з Кардоны. Як дыяцэзіяльная супольнасць прымаем рашэнне святога айца Францішка з вялікай радасцю і сыноўскай удзячнасцю. Вельмі цешымся і адначасова ганарымся, што чарговы святар, сын Гродзенскай зямлі, узнесены да біскупскай годнасці, атрымае паўнату сакраментальнага святарства і будзе пакліканы да выканання пастырскай місіі навучання, асвячэння і кіравання Божым народам. Жадаем яго эксцэленцыі, біскупу намінату Божага благаслаўлення, святла Духа Святога і шматлікіх патрэбных дароў і ласкаў у выкананні ганаровай і адначасова вельмі нялёгкай і адказнай місіі, да якой пакліканы самім Езусам Христом праз рашэнне наступніка святога Пятра. Няхай яму спадарожнічаюць штодзённая матчына апека і надзейнае заступніцтва Найсвяцейшай Паны Марыі, Маці міласэрнасці. Няхай Пан Бог памнажае яго фізычныя і духоўныя сілы, адорвае добрым здароўем, напаўняе сэрца даверам, надзеяй, адвагай і аптымізмам, а найперш вялікай любоўю да народу Палесся, да якога пасылаецца. Няхай служэнне Христовага касцёла, якое біскуп будзе выконваць, дапамагаючы пастыру Пінскай дыяцэзіі біскупу Антонію Дзям'янку, будзе плённым і паспяховым, шчодрым на ўсялякае духоўнае дабро. Ад імя нашага ардынарыя, біскупа Александра Кашкевіча і ўласнага імя сардэчна запрашаю вас усіх, дарагія браты і сёстры, ахінуць біскупа наміната Андрэя гарачай малітвай, каб ён добра падрыхтаваўся да прыняцця біскупскай сакры і каб Божае благаслаўленне спадарожнічала яго пастырскаму служэнню, якое хутка распачне. Владимир Гуляй, біскуп-коад'ютар Гродзенскай дыяцэзіі. Сёння пасля кожнай святой імшы з нагоды ўспаміну святога Крыштафа, які з'яўляецца апекуном вадзіцеляў, падарожнікаў і пілігрымаў, адбудзецца асвячэнне машын, транспартных сродкаў і благаслаўленне кіроўцаў. Таму, хто прыехаў на машыне, хоча паблагаславіць сваю машыну, таксама кожны кіроўца, хто хоча атрымаць благаслаўленне, то чакаем адразу пасля імшы, там каля паркоўкі, каля калодца, і разам памолімся, і будзе асвячэнне нашых машын. І яшчэ такое одно аб'яўленне, што з 12 па 16 жніўня наступны месяц зробім такі адпачынак для нашай моладзі, паход. Таму усе, хто адчувае сябе маладымі, нашу моладзь запрашаем запісвацца ў паход. Гэта можна зрабіць у закрысты ці праз Телеграм, Інстаграм, у нашу парафіяльную суполку. Можна нас знайсці, кагосьці, і запісацца. Усіх шчыра запрашаем на адпачынак, каб разам адпачыць, разам памаліцца. І шчыра дзякуем усім за супольную малітву, за складзеныя ахвяраванні, за ўсялякую аказаную дапамогу. Няхай вас добры Бог узнагародзіць. Даручаем усіх вас Езусу міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. На тыдзень працы абавязкаў прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны,
Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Веселися, ягнятське колоні, свято серце свого звичай, світ знімає влади волі, бо Єсус славив Тебе. Бог Твой славив Тебе, Бог Твой славив Тебе, я прославляю Тебе, Христос, за Твою ласку, за любовь Твою, мое славление Тебе являю. Хвала Тебе, мой Бог, я прославляю Тебе, Христос, за Твою ласку, за любовь Твою, мое славление Тебе являю. Хвала Тебе, мой Бог. Niechaj będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przy Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.